Гісторыя гомельскага анкадыспансэра пачалася ў 1945 годзе. Тады гэта быў толькі адзін кабінет па вуліцы Камісарава. За доўгі час працы, актыўна укараняючы ў практыку перадавыя тэхналогіі і робячы стаўку на малаінвазіўную хірургію і раннюю дыягностыку захворванняў, урачам удалося добиться добрых вынікаў. На сегодняшний день учреждение рассчитано у нас на 512 коек, они все заняты, все работают. 70% нашего коечного фонда это хирургические. Мы выполняем различные объемы хирургических вмешательств. Практически все локализации, за исключением головного мозга и спинного мозга. Расширяется парк нашего оборудования. Недавно мы получили новую лапароскопическую стойку, которая позволит нам еще в большей степени развивать нашу эндоскопическую хирургию. Поспех медустановы складаецца не толькі з сучасных метадаў лячэння, абсталявання і тэхналогій. Асабліва важныя людзі, якія кожны дзень супрацьстаяць хваробе. Гэта дасведчаныя хірургі, здольныя не адыходзіць ад аперацыйнага стала па 10-12 гадзін за суткі. Анколагі, якія падбіраюць індывідуальнае лячэнне для кожнага пацыента. Павіншавалі калектыў медустановы ў гарадскім цэнтры культуры. За добрасумленную працу, вялізны уклад і выратаваныя жыцці ўзнагародзілі выбітных супрацоўнікаў.